А вы ведаеце, што ў гісторыі Беларусі заўжды былі квір-персоны. Яшчэ ў 2016 годзе выйшла кніга «Квір-гісторыя Беларусі другой паловы 20-го стагоддзя», напісаная гісторыкам Уладзімірам Валодзіным. Аўтар даследаваў архівы і знайшоў згадкі пра адкрыты геяў нават сярод магнатаў Вялікага княства Літоўскага. Напрыклад, князь Януш Сангушка, які жыў у 18 стагоддзі, быў вядомым сваімі адносінамі з мужчынамі, а граф Вінцэнт Тышкевіч любіў апранацца ў жаночае адзенне. І што самае цікавае, у статуце ВКЛ не было пакаранняў за гомасексуальныя адносіны. У адрозненне ад заходняй Еўропы нашыя землі былі значна больш ліберальнымі. На жаль, усё змянілася з прыходам расійскай імперыі, калі за гомасексуальнасць увялі крымінальную адказнасць. Гэтая кніга паказала, што ЛГБТК+ людзі заўжды былі часткай беларускага грамадства і гісторыі. Дарэчы, электронная версія гэтай кнігі ёсць у адкрытым доступе. Яе можна знайсці проста праз Google пошук. Я раю вам падзяліцца гэтым відэа, каб больш людзей пра гэта дазналіся.